У часы, калі лічыцца, што папяровая перыёдыка аджыла сваё, у беларусаў, якія цікавяцца гісторыяй, з'явіўся новы друкаваны часопіс. Наша Ніва, якая на пачатку лета адмовілася ад папяровай версіі ды цалкам сышла ў інтэрнэт, выдала першы нумар часопісу «Наша гісторыя». Першыя чытачы ўжо знайшлі ў ім цікавосткі. За ўчорашні вечар, пакуль пачытаў, знайшоў там новае. Напрыклад, артыкул пра самыя старыя беларускія намагіллі 15-16 стагоддзя, артыкул пра беларускія тастаменты, як бы артыкулы найноўшого часу пра бацьку Міная, напрыклад, таксама гісторыя, якую мы добра не ведаем. Стваральнікі часопісу, першы нумар якога выйшаў накладам 2000 асобнікаў, ставілі мэтаю павысіць узровень гістарычных ведаў у беларускім грамадстве і супрацьставіць уласнае бачанне гісторыі расійскім перыёдыкам і кнігам, што свабодна распаўсюджваюцца ў Беларусі. Мы маем такую дастаткова парадоксальную ситуацию, что уже амаль 30 годов незалежнасці прамінула. Наши такие простые громадяне ведаюць там расійскую гісторыю, расійскіх цароў, там расійскіх дзеячоў, знакавых нейкіх асоб, але не ведаюць лепшую выпадку мяжоўваючы школьнай праграмай па адметнасці беларускай гісторыі, якая прынамсі до конца 18 стагоддзя зусім ішла іншым кірункам і не супадала з расійскай. Таксама чужымі вачыма глядзім мы і на сусветныя падзеі, наракае гісторык. Стваральнікі часопісу не маюць ілюзіі, што адным часопісам сітуацыю можна змяніць кардынальна, але пэўную альтэрнатыву беларусам даюць. Да таго ж, гісторыя падаецца ў часопісе папулярнай мовай, зразумелай не навукоўцам. У нас хапае навуковых кніжак, монографій, всяких таких навуковых часопісаў, дзе расказваюць пра адкрыцці, але іх чытае 10, 20, няхай 100 чалавек. А мусіць чытаць 100 тысяч, мільён беларусаў. Тут вельмі папулярна, разжаванае ўсё паказана. Канешне, правакацыя пачынаецца на вокладцы загалоўкам, які вялікі князь быў самы круты. Любы прафесійны гісторык узбунтуецца ад такой фармулёўкі, а любы чалавек, які проста цікавіцца гісторыяй, убачыўшы ў кнігарні, накінецца і купіць гэты часопіс. Першы нумар часопісу «Наша гісторыя», у якім больш за 2 дзесяткі тэкстаў, ужо можна набыць у менскіх кнігарнях. Распаўсюджваецца ён і праз інтэрнэт-краму «Кнігі Бай». Цёплая, чалавечая і праўдзівая творчасць. Гэтак гледачы адзываюцца пра карціны вядомага савецкага графіка Мейера Аксельрода, які значную частку жыцця правёў у Беларусі. У мастацкім музеі Бабруйску адкрылася перасоўная выстава мастака, які быў знаёмы з Купалам і Куласам, сябраваў са Змітраком Бядулем. Художник этот был обвинен в буржуазном национализме и во всех грехах и формализме, и в том, что уныло он трактует советскую действительность, и практически был отлучен от художественной жизни. И сейчас, когда вот эти проходят музейные выставки одна за другой, мне кажется, что происходит действительно, если есть историческая справедливость, то происходит, идет торжество. Картины Мейера Аксельрода размешчаны амаль у сотні музеяў свету. На выставе ў Бабруйску экспануюцца 42 творы мастака з калекцыі, якая належыць ягоным дачцэ і ўнуку. Гэта раннія працы Аксельрода, малюнкі з натуры, замалёўкі жыхароў габрэйскіх мястэчак, зробленыя ў 20-30-х годах мінулага стагоддзя. Смотрите, ведь это, по большому счету, одна из первых выставок, проходящих в Бобруйске, на которую специально ради того, чтобы его увидеть, приехали люди из других городов и даже из других стран. У Бабруйск выстава Мейера Аксельрода приехала з малой радзімы мастака з Маладзечна. У другой палове верасня экспазіцыя пераедзе ў Віцебск. Пазней пабачыць выставу і Мінчукі. Яшчэ адная выстава, якой вельмі чакалі гомельскія аматары мастацтва, стартавала сёння ў палацы Румянцавых і Паскевічаў. Экспазіцыя «Гомельскі постмадэрнізм» аб'яднала творчасць двух вядомых і запатрабаваных у свеце мастакоў з Гомля – Віталя Дзенісенкі і Александра Сушкова. Пры ўсіх адрозненнях у іхных карцінах ёсць і падабенства. Постмодернизм европейский или американский носит более критические черты. Он критикует действительность, он высказывает негативное понимание окружающего мира, того, что происходит, каких-то проблем. Постмодернизм по-гомельски имеет свое лицо в том, что художники гораздо добрее относятся к происходящему. У них замечательная высокая профессиональная база. Это художники, по сути своей, элитарные, что можно почувствовать на этой выставке. Свабода творчасці і плюралізм меркаванняў, насмешка да іронія, роўныя магчымасці для прафесіянала і дылетанта, стылёвае змешванне, цытаванне класікаў. Як праяўляюцца гэтыя рысы постмадэрнізму ў творах Віталя Дзенісенкі і Александра Сушкова, і ці сапраўды існуе гомельскі постмадэрнізм, кожны ахвотны можа спраўдзіць да 9 верасня. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.